Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Лукашенко прызначыў 2 міністраў і новага кіраўніка дзяржаўнага стандарту. Евген Коваленко стаўся новым міністрам юстыцыі. Сергей Масляк атрымаў прызначэнне на пасаду міністра прыродных рэсурсаў і навакольнага асяроддзя. Алена Маргунова сталася старшынёй дзяржаўнага камітэту стандартызацыі. Новаму міністру прыродных рэсурсаў і навакольнага асяроддзя Лукашенко загадаў знайсці новыя карысныя выкапні, а таксама пасадзіць як мага болей дрэваў. У Беларусі хочуць стварыць уласную аперацыйную сістэму, браўзер і офісны пакет. Пра гэта павёў міністр сувязі і інфарматызацыі Константин Шульган. Паводле чыноўніка, гэта дапаможа забяспечыць якаснае жыццё беларусаў. Безумоўна, гэта няпростая задача. У нас распрацаваны план дзеянняў для стварэння лічбавага суверэнітэту, якім мы кіруемся. 2 гады таму Лукашенко прэзентаваў першы беларускі ноутбук. Расійскі тэхнаблогер Вілсаком знайшоў кітайскі ноутбук, вельмі падобны на беларускі. У Беларусі з візітам дэлегацыя камуністычнай партыі Кітаю. На чале намеснік загадчыка міжнароднага аддзелу Цэнтральнага камітэту кампартыі КНР Чэнь Чжоу. Кітайскім камуністам паказалі індустрыйны парк, вялікі камень, першы нацыянальны гандлёвы дом у Менску і замкавы комплекс у Міры. У праграме візіту сустрэчы з кіраўніцтвам верхняй палаты парламенту Беларусі, адміністрацыі Лукашэнкі і прадстаўнікамі палітычных партыяў. Калі чакаць чарговага павышэння камуналкі, міністр жыллёва-камунальнай гаспадаркі Геннадзь Трубіла ў эфіры тэлеканалу СТВ апавёў, што адпаведнае рашэнне ўрад прыме бліжэй да чэрвеня. Чыноўнік нагадаў, што павышэнне тарыфаў на жыллёва-камунальныя паслугі рэгламентаванае ўказам Лукашэнкі і не можа перавысіць паловы базавай велічыні цягам года. У студзені тарыфы павысіліся на чвэрць базавай. Умацаваць бяспеку ўсходняга флангу НАТО. Анджэй Дуда заявіў, што гатовы размясціць ядравую зброю на тэрыторыі Польшчы ў межах праграмы НАТО «Ядравы абмен». Гэтак польскі прэзідэнт адказаў выданню «Факт» на пытанне, ці ёсць размяшчэнне ядравай зброі прадметам польска-амерыканскіх перамоваў. Гэта некаторы час ёсць тэмаю польска-амерыканскіх перамоваў. Я ўжо размаўляў на гэтую тэму некалькі разоў. Калі мяне пра гэта спыталі, я заявіў пра нашу гатовасць. Расія ўсё больш мілітарызуе Калінінградскую вобласць. Нядаўна яна перабазавала сваю ядравую зброю ў Беларусь. Дуда адзначыў, што Польшча з'яўляецца хаўруснікам паўночна-атлантычнага альянсу і праводзіць агульную з ім палітыку. ЗША гатовыя перадаць Кіеву ракеты «Атакамс» да канца красавіка. Пра гэта заявіў кіраўнік камітэту выведкі Сенату ЗША Марк Уорнер у эфіры тэлеканалу CBS. Паводле яго, у новы пакет вайсковай дапамогі ўвойдуць і ракеты, здольныя паражаць цэлі на адлегласці да 300 кіламетраў. Уорнер дадаў, што ўзбраенне адправяць ва ўкраіну, як толькі Джо Байден падпіша адпаведны законапраект. Эксперты мяркуюць, што «Атакамс» дазволяць Украіне паражаць цэлі ва ўсіх акупаваных Расіяй рэгіёнах. На думку аналітыкаў, атрыманне Кіевам новай партыі дальнабойных ракетаў можа прымусіць камандаванне РФ перанесці базы і камандныя пункты далей ад лініі абароны фронту, што аслабіць іх абарону. Пазаўчора Палата прадстаўнікоў Кангрэсу ЗША, у якой большыню складаюць рэспубліканцы, зацвердзіла маштабны пакет дапамогі ўкраіне. Заўтра законапраект павінен зацвердзіць Сенат, пасля чаго яго мае падпісаць прэзідэнт ЗША Джо Байден. Сёння апошні дзень рэгістрацыі на цэнтралізаванае тэставанне. Час ёсць да 19 гадзіны. А зрабіць гэта можна выключна ў пунктах рэгістрацыі. За прыём і афармленне дакументаў давядзецца заплаціць 4 рублі за прадмет. Рэгістрацыя на сайце Рэспубліканскага інстытуту кантролю ведаў завяршылася апоўдні. Як трапіць на беларускія фьорды, якое возера ў Беларусі самае вялікае і дзе зімуюць кажаны? Даследаваць прыродныя славутасці нашай краіны цяпер можна з дапамогаю новай онлайн-мапы на сайце Міністэрства прыроды. Тут месціцца поўная інфармацыя пра нацыянальныя паркі, запаведнікі, заказнікі і помнікі прыроды. У дапамогу турысту для кожнага прыроднага аб'екту пазначаныя каардынаты GPS. З дапамогаю функцыі калькулятара адлегласцяў і складання маршруту можна самастойна зарганізаваць паездку. На мапе можна знайсці інфармацыю пра экскурсіі, пешаходныя маршруты і адукацыйныя туры. Дазнацца пра гістарычныя і культурніцкія славутасці, а таксама пра магчымасці пражывання і харчавання дапамогуць кантактныя звесткі і спасылкі на карысныя онлайн-рэсурсы. Надвор'е ж пакуль не спрыяе падарожжам. Беларусь ізноў засыпае снегам, без каментара.
Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая, у мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзею глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале Белсат.